Каю! Тата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Мятёлка. Здається, сёння Покайо нешта будуе. А што можа быць весялей, чым збудаваць высокую вежу? Вітаю, Покайо! Вітаю! Ну, можа, толькі разбурыць яе? А яшчэ было б весела, калі б у госці на гульню завітаў нехта з сяброў. Слоня! Правильно, Покайо, да цябе ідзе слоня. О, ясно. Ты тупаешь и трубишь носом? Уяўляеш, што ты слоня. Але было б добра прыбраць у пакоі, пакуль яна не прыйшла. Ты не лічыш? Ты не гарыш жаданнем прыбірацца, так? О, мятла! Так, мяцёлка, ці ж не цудоўна? Выглядае на тое, што мятла сапраўды спадабалася Покайо. А ведаеш, што з ёй рабіць, Покайо? Ну, я думаў трошкі пра іншае, але выглядае весела. А ведаеце, каго Покайо ўяўляе на месцы мяцёлкі? Коня! Гэта конь! Правильно, Покайо ўяўляе, што мятла – гэта конь. Так, разумею, каўбой Покайо. Вельмі цікава. Так, гэта вельмі цікава, Покайо. Але так не... Оу, цяпер ты гуляеш у хакей, а мятла – гэта твая клюшка. Мне падабаецца хакей. Покайо б'е і забівае. Покайо! Покайо! Гэта было проста цудоўна, Покайо, але... Оу, так! А ведаеце, што Покайо ўяўляе на месцы мятлы цяпер? Гітару! Гэта гітара! Было так файна. Ты рабіў столькі ўсяго. Скакаў, слізгаў і перакуліў вядзерцы. Як жа крута. Але як дзіўна. А я думаў, што мятла робіць пакой чысцейшым. Нешта нагадвае, а мы нічога не мусілі зрабіць. О, здаецца, я ўспомніў. Нехта павінен быў прыйсці ў госці. А хто гэта быў? Можа, нехта з вас скажа Покайо, хто сюды ідзе? Слоня! Слоня ідзе ў госці! Слоня! Правильно! Слоня з'явіцца з хвіліны на хвіліну. Трэба прыбраць гэты беспарадак і хутка.
Я кажу, трэба прыбрацца, пакуль не прыйшла слоня. Ды супакойся, Пакаё. Падумай хвілінку. Пакаё, прабач, але мы не маем часу для... О, ясна. Пакаё карыстаецца канём і сваёй клюшкай. І сваёй звонкай гітарай, каб прыбрацца ў пакоі. Якая выдатная ідэя. Цацкі прыбраныя ў імгненне вока. Віншуем, Пакаё! Прыборка пролятае незаўважна, калі табе весела. Так, Пакаё? Слоня. Атрымалася якраз да прыходу слоні. Для Пакаё гэта дакладна быў цудоўны дзень. Ён зразумеў, што прыбірацца бывае весела, калі дадаць кроплю фантазій. Здаецца, наперадзе чакае яшчэ больш весялосці. Бывайце, да сустрэчы! Шчыра дзякуем Паўлу і Кацярыне Хівукам, Віленскаму беларускаму музею імя Івана Луцкевіча, сям'і Анфімавых, Алесе Мірону Савановічам, Кацярыне Варажун, Сергею Адзянцу, Маланцы і Мацею Ваяйковым, Аляксандру Стэльмачонку, Лявону Спірыдонаву, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку.